Сучаснікі называлі яе ліцвінскай Жаннай Дарк. Гэтай адважнай маладой дзяўчыне высвячалі свае вершы паэты па ўсёй заходняй Европе. Зараз у яе гонар названа адна з цэнтральных вуліцаў Варшавы. Але на радзіме імя змагаркі за незалежнасць сваёй зямлі згадваецца рэдка. У Варшаве вам могуць расказаць, што Эмілія Плятар – гэта польская Жанна Дарк, якая здабыла еўрапейскую славу за удзел у вызвольным паўстанні 1830-31 года. На жаль, далёка не кожны з нашых суайчыннікаў зможа пры гэтым удакладніць, што Эмілія Плятар – гэта не полька, а беларуска-літвінка, якая змагалася з расійскімі каланізатарамі за сотні кіламетраў ад Польшчы. Эмілія Плятар нарадзілася ў Вільні 1806 годзе. Бацька яе належыў да старажытнага нямецкага роду, маці ж паходзіла з Браслава. Пра светапогляд маладой графіні красамоўна сведчыла тое, што ідэалам для яе з'яўляўся Тадэуш Касцюшка. Апроч гісторыі, захаплялася Эмілія і нацыянальным фальклорам. Паненка збірала беларускія народныя песні і танцы, сама добра спявала і акампанавала сабе на фартэпіяна. Яна з запалам, уласцівым чуламу і шляхетнаму сэрцу аддалася душой беларускаму люду, пісаў сучаснік Эміліі Максіміліян Маркс. Мы не павінны забываць, што яна удзельнічала у беларускім нацыянальным адраджэнні, у зараджэнні беларускага нацыянальнага руху, бо ў ваколіцах свайго маёнтка Віцебскай губерні яна збірала фальклор. Яна вучылася сялянскім танцам. Яна нават сама пісала стылізаваныя песні, галашэнні пад беларускія народныя спевы. Это вельмі стары традыцыйны жанр не толькі беларусаў, это песні галашэнні. І вось яна у беларускай энцыклапедыі падаецца як фальклорыстка беларуская і заслужана. І трэба, каб яна ў наш пантэон герояў абавязкова вайшла. Дарэчы, сваім характарам, сваім тэмпераментам, сваімі ідэаламі Эмілія Плятар мне вельмі нагадвае яе сестру па духу ўжо з 20-го стагоддзя Алаізу, паэтэсу, рэвалюцыянерку Алаізу Пашкевіч, цётку. Калі ў лістападзе 1830 года на землях былой Рэчы Паспалітай распачалося вызвольна-антырасійскае паўстанне, Эмілія Плятар без ваганняў бярэ ў рукі зброю. 29 сакавіка 1831 года на плошчы у мястэчку Дусяты яна заклікала ўсіх далучыцца да барацьбы, і палымяная прамова мела поспех. Неўзабаве атрад маладой графіня налічваў 280 стральцоў, 60 вершнікаў і некалькі сот касінераў. А ўжо праз некалькі дзён адбыліся і першыя баі. 2 красавіка паўстанцы пад ачолам Эміліі Плятар разбіваюць пяхотны аддзел царскіх войскаў. Перамога акрыляе, дадае веры ва ўласныя сілы. І Эмілія вырашае захапіць недалёкі Дынабург. Атрад рушыць да горада, разбівае расейцаў, але з-за моцнага гарматнага агню вымушаны адступіць. Неўзабаве паўстанцы Эміліі Плятар аб'ядналіся з корпусам Караля Залузскага, што неўзабаве ўвайшоў у склад рэгулярнага польскага войска пад ачолам генерала Хлапоўскага. Вядома, што генерал Хлапоўскі прапаноўваў Эміліі Плятар вярнуцца дадому, але яна адмовілася са словамі: «Вырашыла змагацца, пакуль не верне мне залежнасць». Уражаны мужнасцю і патрыятызмам маладой ліцвінкі,
Хлапоўскі залічвае яе афіцэрам у рэгулярнае войска, надае ёй чын капітана і прызначае ганаровым камандзірам першай роты 25-га лінейнага палка з войску паўстанцаў. І Эмілія Плятар у кожным новым баі дэманструе адвагу і асабісты гераізм. Ігнат Дамейка, што змагаўся побач з ёй, згадваў бітву пад Вільняй 19 чэрвеня і мужныя паводзіны маладой графіні пад карцечным агнём. Тады пад Эміліяй быў забіты конь, і калі б не дапамога маёра Станіслава Мацевіча, шляхцянка патрапіла б у палон. Конечно, незвычайная дзяўчына, ваявала, як звыклы афіцэр, нават атрымала званне капітана. Яе вобраз такі рамантызаваны. Найшоў адлюстравання ён такі рамантызаваны, распрацаваны у літаратурах усіх асноўных еўрапейскіх народаў. У польскай, французскай, ангельскай, італьянскай, нямецкай, венгерскай, акрамя беларускай. І яна заслугоўвае на гэта. Вот па партрэце відаць, прыгожая жанчына, патрыётка. Звяртае ўвагу нашым працаўнікам на ніве гендернай гісторыі, што гэта можа быць адна з такіх сапраўдных постацей, які сімвалізуюць сучасную Беларусь. У бітве пад Шаўляем 8 ліпеня Эмілія заслужыла асабістую падзяку генерала Хлапоўскага. Высокай мужнасцю і адвагай вызначыўся капітан Эмілія Плятар. Калі паўстанне было ўжо амаль разбітае, Эмілія Плятар адмовілася адыходзіць у Прусію, каб там скласці зброю. Лепей было б памерці са славай, чым скончыць такім ганебным прыніжэннем. Што да мяне, дык пакуль чую іскру жыцця ў грудзях, буду біцца за айчыну, цвёрда вырашыла яна і выправілася да Варшавы. Аднак лёс аказаўся няміласцівы да маладой змагаркі. Па дарозе яна цяжка захварэла і 23 снежня 1831 года памерла ва ўзросце усяго 25 гадоў. Вестка пра гераізм і смерць літвінкі, якая так мужна і ахвярна змагалася з расійскай тыраніяй, шырока разнеслася па свеце. Свае вершы ёй прысвяцілі дзесяткі паэтаў Брытаніі, Францыі, Італіі, Нямецчыне, Угоршчыне, Польшчы. Адам Міцкевіч адгукнуўся вядомым вершам «Смерць палкоўніка», дзе павысіў нашу змагарку ў вайсковым званні. Натуральна, з глыбокай павагі, захаплення ёю. Часам я думаю, ці ёсць у нашых беларускіх гарадах сярод безлічы вуліц Клары Цэткін, Надзеі Крупскай, Розы Люксембург, хоць адна названая ў гонар Эміліі Плятар, якая аддала за гэтую зямлю сваё жыццё. І зараз памяць пра яе жывая і з'яўляецца сімвалам мужнасці, адвагі і любові да айчыны. Той айчыны, дзеля якой жыла, змагалася і аддала жыццё беларуская Жанна Дарк, графіня і капітан паўстанцкай арміі Эмілія Плятар.